Хто ведае, у якіх пакоях стаяў гэты гадзіннік, каму адлічваў хвіліны. А з гэтага часу ён будзе стаяць тут, у гасцінай гісторыка-мемарыяльнага музея «Сядзіба Нямцевичаў». Мы как музей, который показывает интерьер 18-19 века и часы датировка конец 19 века, поэтому, естественно, нам этот экспонат очень интересен. Насколько большое количество таких экспонатов? Ну, у нас всего немногим более 1000 экспонатов, то есть сами можете посудить. Я думаю, что он займет свое достойное место в нашей экспозиции. Гэты каштоўны экспанат быў знойдзены супрацоўнікамі брэсцкай мытні ў аўтамабілі жыхара Масквы, які рухаўся з Францыі на тэрыторыю Еўразійскага эканамічнага саюза. Камінны гадзіннік не быў задэклараваны. Эксперты мытнай лабараторыі устанавілі, ён адносіцца да катэгорыі культурных каштоўнасцяў, так як выраблены больш за 100 гадоў таму. За последние 2 года порядка 500 предметов нами было задержано, которые пытались незаконно переместить через границу. Но на сегодняшний день эти предметы они не попали в какие-то частные коллекции. А сегодня есть возможность у наших граждан любоваться этими предметами в различных музеях нашей страны. Мытныя службы цесна супрацоўнічаюць з дэпартаментам па гуманітарнай дзейнасці кіраўніцтва спраў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. І выпадкаў перадачы прадметаў культурнай каштоўнасці можна прывесці нямала. В первую очередь, конечно, наша задача, чтобы это имущество в любом случае, когда оно имеет историко-культурную ценность, оставалось в музеях Беларуси и не попало ни в какие личные коллекции. Поэтому они имеют определенные ограничения, их нельзя продать ни музею, никому. То есть они навечно остаются как бы в стенах экспозиции. Падобная практыка будзе працягвацца. Усе каштоўныя прадметы, якія пастаянна паступаюць ад мытных органаў у дэпартамент па гуманітарнай дзейнасці, будуць накіроўвацца ў музеі нашай краіны. Тацяна Колокольцева, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».